Сама меней 145 столькі асобаў у траўні асудзілі паводле палітычна матываваных крымінальных справаў, паведаміў праваабарончы цэнтр «Вясна». Гэта аб'ектыў, з вами Юлія Лабанова, вітаю і сёння ў нашым выданні. Арменія адклікала свайго амбасадара з Беларусі пасля заяваў Лукашэнкі ў Азербайджане пра вызвольную вайну ў Нагорным Карабаху. Ці канец гэта дыпламатычным стасункам з Беларуссю? Я заявляю, што далей не буду ездзіць у Беларусь, пакуль прэзідэнт Александр Лукашенко ў Беларусі. Чэргі ў абменніках па ўсёй Расіі. Маскоўская біржа спыніла доларавае гандляванне пасля ўвядзення амерыканскіх санкцыяў. Ці пацягне расійскі рубель за сабой уніз рубель беларускі? Если российский рубль более активно будет сейчас изменяться по отношению к доллару и евро, то, соответственно, это может несколько тоже отразиться и на белорусском валютном рынке. Зачыстка прафесійных звязаў, арышты і пераслед на прадпрыемствах. Беларусь апынулася на дне міжнароднага рэйтынгу правоў працоўных. Государство само решило, какой профсоюз ему удобен, а неугодных запретило. Удзельнічаў у планаваным Азербайджанам рыхтаванні вайны супраць Арменіі. Гэтак Нікол Пашыньян намякнуў на салідарнасць Лукашэнкі з Ільхамам Аліевым наконт ваеннай аперацыі ў Нагорным Карабаху. Афіцыйныя Ереван і Менск пасля гэткай заявы адклікалі сваіх паслоў для кансультацыяў. Ці распачне гэта дыпламатычную вайну і чым яна абернецца для рэжыму Лукашэнкі? Руслан Ігнатовіч. Пасла Армении ў Беларусі Разміка Хумарана выклікалі на радзіму для кансультацыяў. Пастанове армянскага МЗС папярэднічала заява прэм'ер-міністра Арменіі Нікола Пашыньяна, у якой той заявіў, што ніколі не прыедзе ў Беларусь, пакуль нашу краіну кіруе Александр Лукашенко. Адзін з кіраўнікоў дзяржаваў АДКБ гаворыць, што ён удзельнічаў у рыхтаванні вайны, натхняў, верыў і зычыў перамогі Азербайджану. А пасля гэтага я пайду нешта абмяркоўваць з лідарам Беларусі ў фармаце АДКБ? Я заяўляю, што далей не буду ездзіць у Беларусь, пакуль прэзідэнт Александр Лукашенко ў Беларусі. І ўвогуле заяўляю, што з гэтага часу ніводзін афіцыйны прадстаўнік Арменіі ў Беларусь не паедзе. Армянскія СМІ тлумачаць, што Нікол Пашыньян у сваёй прамове меў на ўвазе выказванне Александра Лукашэнкі, якія той зрабіў у Азербайджане сёлета ў траўні. Тады дыктатар Беларусі нагадваў Ільхаму Аліеву іхную прыватную размову напярэдадні другой карабахской войны. Тогда мы пришли к выводу, что в войне победить можно. Потом надо, это важно, очень важно удержать эту победу. Но в-третьих, мы сошлись во мнении, вы тогда затронули этот вопрос, что после войны начнется самое тяжелое время, когда надо будет возрождать те земли, которые вы освободили, начинать возрождение. Лукашенко запрапанаваў тады Аліеву-малодшаму сваю дапамогу ў аднаўленні тэрыторыяў, над якімі апошнія гады залунаў азербайджанскі сцяг. То, что вы вернули земли, то, что вы их возрождаете, это останется на века, на многие времена. И все это говорю к тому, что если в этом великом деле возрождения этих земель найдете нам место, где мы можем подставить плечо свое, и это будет вам выгодно, мы это сделаем с большим удовольствием. Сённяшнюю заяву Пашыньяна прывітала Святлана Ціхановская, заявіўшы, што Лукашенко здрадзіў Арменіі таксама, як і Украіне. Армянскі прэм'ер-міністр Нікол Пашыньян заявіў, што не наведае Беларусь, пакуль Лукашенко ва ўладзе. Ён мае рацыю. Лукашенко здрадзіў Арменіі гэтак жа, як ён здрадзіў Украіне. Свету патрэбная свабодная і дэмакратычная Беларусь як надзейны партнёр, а не падступны дыктатар. Паводле працаўніка Фінскага інстытуту міжнародных стасункаў Рыгора Ніжнікава, у найбліжэйшай будучыні варта чакаць сустрэчаў па лініі Пашыньян-дэмакратычнай сілы Беларусі. Але і для Світланы Ціхановскай, і для Ніколы Пашыняна, акрамя сімвалічнай ролі, такія сустрачы і кантакты ніякай ролі граць не могуць. А як магчымы разрыў дыпламатычных адносінаў паміж Беларусю і Арменіяй можа паўплываць на Лукашенку і нашу краіну? Для Беларуси это не будет означать ничего в целом, особенно учитывая ситуацию, в которую попала Беларусь, особенно после российского вторжения в Украину. И я не думаю, что это
будет серьезной проблемой для Беларуси. А для Армении, в принципе, как бы тоже. Афіцыйны Менск адрэагаваў на словы Пашыняна толькі па абедзе. Маўляў, Арменія малюе замежнага ворага на загад нейкіх вонкавых гульцоў. Дыпламаты Лукашэнкі паведамілі, што таксама адклікаюць свайго пасла з Еревану. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Забарона нават набліжацца. З сённяшняга дня Польшча афіцыйна ўвяла буферную зону на мяжы з Беларусю. Абмежаванні будуць дзеяць не на ўсёй мяжы, а толькі на 60-кіламетровым участку. Буферная зона ўведзеная на тэрыторыях, што ўваходзіць у зону адказнасці памежных заставаў у Нараўцы, Белавежы, Чэрэмсе і Дубічах царкоўных. На большай частцы гэтага адцінку шырыня буфернай зоны складзе 200 метраў, аднак на ўчастку даўжынёй прыкладна 16 кіламетраў, размешчаным у зоне запаветных лясоў, набліжацца да мяжы нельга будзе на 2-кіламетровую адлегласць. У Міністэрстве ўнутраных справаў Польшчы зазначылі, што пры планаванні буфернай зоны улічылі пажаданні мясцовых жыхароў і мясцовых уладаў, якія баяліся абмежаванняў турыстычнага руху. Дзеяць пастанова наконт утварэння буфернай зоны будзе цягам 90 дзён. Абмежаванні паўсталі на фоне павелічэння колькасці спробаў нелегальнага мінання мяжы з боку Беларусі і ўсё часцейшых узброеных нападаў мігрантаў на польскіх вайскоўцаў. Адна з ахвяраў такога нападу 21-гадовы жаўнер Матэуш Сітык 6 чэрвеня памёр у шпіталі. Светлана Ціхановская завяршае візіт у Злучаныя Штаты Амерыкі. Сёння абраная прэзідэнтка Беларусі выступае ў кангрэсе на слуханнях, прысвечаных беларускім палітвязням. Раней у Вашынгтоне Ціхановская правяла сустрэчы з дарадцам Джо Байдена ў справе нацыянальнай бяспекі Джейкам Саліванам, а таксама ў дзяржаўным дэпартаменце і сенаце. Здабываць увагу для Беларусі падчас шматлікіх іншых канфліктаў у свеце непроста, але вось цяперашні візіт у Вашынгтон ён паказвае, наколькі ўсё ж такі важнай Беларусь з'яўляецца для Злучаных Штатаў Амерыкі. Асабліва это падкрэслівае, безумоўна, сустрэча ў Белым доме з дарадцам Саліванам. Сустрэча адбываецца напярэдадні з з'езду Вялікай Сямёркі кіраўнікоў урадаў і дзяржаў у Італіі, і таксама напярэдадні саміта па міры ў Швейцарыі. Вось, і таму сапраўды мы бачым падтрымку ад ЗША, бачым это вось падчас сустрэчаў і з афіцыйнай камунікацыяй. Бачым, што ЗША гатовы падтрымліваць беларусаў, беларускі народ. У Белым доме далі ясна ведаць, што прэзідэнт Байден падтрымлівае Беларусь і што ўсе пытанні, які тычацца Беларусі, яны як бы важныя сапраўды для Злучаных Штатаў. Санкцыі працуюць. Расія вымушана прыпыніць біржавы гандаль валютай. Расейцы ствараюць чэргі да абменнікаў. Эксперты бачаць наступствы і для Беларусі, де звяртаюць увагу на чыннікі магчымай значнай дэвальвацыі. Александр Дегтяроў працягне. З самай раніцы чэргі ў пунктах абмену валютаў у буйных гарадах Расіі. Долары і еўра ў абменніках прадавалі на 10, а то і 20 рублёў большы за курс Цэнтрабанку. Прычына ў тым, што найбуйнейшая пляцоўка па гандлі валютай у Расіі, маскоўская біржа, патрапіла пад санкцыі ЗША, а пасля і Вялікай Брытаніі. Таму вымушана спыніць гандляванні доларам і еўра. Такая ситуация адаб'ецца на курсе не толькі расійскага рубля, зазначила у эфиры 6 ТВ Беларусь экономистка Алиса Рыжиченко. Изменение курса будет. Я предполагаю, что российский курс может измениться до 105-107 рублей, и это условно там прибавив 10%. И то же самое произойдет и с белорусским рублем. Сёння ж эксперты заўважылі незвычайную сітуацыю з гандлем доларамі на беларускай валютна-фондавай біржы. За 40 хвілінаў з адкрыцця там набылі ўсяго 100 000 долараў. Адно з меркаванняў такога малога аб'ёму гандлю, што заяўкі на набыццё валюты штучна абмяжоўваюць, але па выніках дзённых торгоў ситуация засталася ў межах нормы. Белорусский рубль, он зависит от российского, но вряд ли вот эти изменения, эти ограничения, эти санкции, они серьезно так приведут к каким-то серьезным колебаниям, таким, как, например, мы наблюдали, когда началась война в Украине.
Па выніках сённяшніх гандляванняў на беларускай валютна-фондавай біржы долар і еўра зноў падаражэлі, але не крытычна. Девальвация, она присутствует, она проходит, то есть это обесценение валюты. Оно проходит постоянно, и вот мы сейчас, да, вот если посмотрим с начала года, белорусский рубль, он немного снизился и к корзине валют, и к доллару США, и к российскому рублю. Як зазначае вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце Александр Кнырович, цяпер бачныя ўсе чыннікі будучай значнай дэвальвацыі. Беларускіх рублёў у эканоміцы становіцца ўсё больш. Адбываецца гэта праз рост заробкаў і павелічэнне крэдытавання. Але гэты рублі не забяспечаны беларускімі таварамі і паслугамі. Гэта мусіла б выклікаць інфляцыю, бо інфляцыю значна вышэйшую за сённяшнюю, але цэнам не даюць адрэагаваць натуральным чынам. І таму падае прыбытак прадпрыемстваў, а імпарт расце хутчэй за экспарт. Да таго ж у траўні золатавалютныя рэзервы ў Беларусі скараціліся больш чым на 30 мільёнаў долараў. Еўразійскі банк развіцця зазначае, што адбылося гэта праз значнае перавышэнне пакупкі валюты над яе продажам з боку прадпрыемстваў і банкаў. Тое, што сённяшні рост і эканомікі і даходаў насельніцтва нездаровы, і ён мусіць скончыцца дэвальвацыяй, можна сцвярджаць адназначна. Бо тармазіць ніхто ж не збіраецца. Дзеля вось гэтых лічбачак у справаздачах. Грошы ў беларускіх банках па 13% гадавых я б усё ж такі не трымаў. За апошнія 20 гадоў беларускі рубель патаннеў адносна долара ў 15 разоў. То бок дэвальвацыя склала 1500%. Александр Дегтяров, Белсат. Беларусь у дзясятцы найгоршых. Урад узмацніў рэпрэсіі супраць незалежных правзвязаў. У краіне працягваюцца арышты і пераслед рабочых нелаяльных да рэжыму. Гэта выснова 11-го індексу правоў працоўных, апублікаваных Міжнароднай канфедэрацыяй прафесійных звязаў. Падрабязней Ірына Дарафейчук. Побач з Бангладеш і Гватэмалай Беларусь застаецца ў дзясятцы найгоршых для працы краінаў. Чарговы глобальны індекс выканання правоў працоўных склала Міжнародная канфедэрацыя правзвязаў. У дзясятцы таксама Егіпет, Мьянма, Туніс, Турцыя, Філіпіны, Эквадор і каралеўства Эсватыні. Праблема з правамі працоўных – гэта давняя праблема, яшчэ з пачатку 2000-х гадоў міжнародныя прафсаюзы выставляюць розныя патрабаванні да беларускіх прафсаюзаў, да кіраўніцтва Беларусі для того, каб яны пачалі палепшаць сітуацыю з тым, каб сапраўды правы працоўных Беларусі адстойваліся. Як і ў папярэднім індексе, Беларусь месціцца ў 5-й катэгорыі з 6. Гэта краіны, дзе выкананне правоў працоўных не гарантуецца. Такое ж становішча маюць Украіна і Расія. Літва і Латвія размясціліся ў 2-й катэгорыі, Польшча ў 3-й. У справаздачы азначаецца, што ў Беларусі працоўныя сутыкаюцца з сістэматычнымі рэпрэсіямі, неабгрунтаванымі затрыманнямі, адвольным закрыццём правзвязаў. 42 лідары і актывісты прафсаюзаў незаконна затрыманыя або пасаджаныя ў турму. Шмат каго пазбавілі правоў і свабодаў. Тых, хто выходзіць на волю, улады называюць экстрэмістамі, робяць ізгоямі. Разгром незалежных правзвязаў у Беларусі пачаўся ў красавіку 2022-го. Тады, пасля хвалі ператрусаў, затрымалі больш за 20 лідараў і актывістаў незалежнага руху правзвязаў. У ліпені таго ж года Вярхоўны суд зліквідаваў усе незалежныя правзвязы Беларусі. Затрыманні нелаяльных да ўладаў працоўных фіксаваліся цягам усяго 2023 года і ў 2024, падкрэсліваецца ў дакуменце. Пацвярджаюць гэта і актывісты. Например, можно привести, что Комитет госбезопасности на предприятиях стоит у них задача допросить на основании видеозаписи более 1000 работников предприятий, в том числе и бывших профсоюзных активистов независимых профсоюзов, которые участвовали в массовых мирных собраниях и забастовках в 2020 году. Працягваецца ціск і за кратамі. Днямі ў Віцебску ў закрытым рэжыме разглядалі апеляцыю Вольгі Брыцікавай. Лідарка незалежнага правзвязу «Нафтану» у зняволенні са жніўня мінулага года. Летась у чэрвені Лукашенка зацвердзіў новыя правілы стварэння правзвязаў. Цяпер у краіне дзеюць толькі праўладныя арганізацыі ў структуры Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі. Але яны ніяк не дапамагаюць працоўным адстойваць іхныя правы. Гэта рэальны рэпрэсіўны орган, які таксама дзейнічае на прадпрыятии, стучыць на працоўных, каму трэба, і калі трэба, прымае адпаведныя рашэнні, якія выгодныя кіраўніцтву прадпрыемства, а не працоўным.
Праз знішчэнне незалежных прафзвязаў актывісты сёння могуць дапамагаць працоўным толькі парадамі. На данный момент можно обратиться в чат-бот за юридической консультацией, помощью по нарушению трудовых прав. Это в ассоциацию «Солидарность» и в чат-бот рабочего руха. Міжнародныя арганізацыі прафзвязаў не могуць рэальна паўплываць на сітуацыю ў Беларусі, але ладзяць сімвалічныя акцыі. 112-я міжнародная канферэнцыя працы ў Жэневе абрала лідара беларускага кангрэсу дэмакратычных прафзвязаў Александра Ярошука у склад адміністрацыйнай рады міжнароднай арганізацыі працы. Палітвязень адбывае 4-гадовы тэрмін у магілёўскай турме на падставе надуманых абвінавачанняў. Ірына Дарафейчук, Белсат. Найвышэйшы суд Сербіі прыняў пастанову выдаць Беларусі рэжысёра, сузаснавальніка свабоднага аб'яднання спартоўцаў Андрэя Гнёта. Пра гэта ён паведаміў у сацыяльных сетках. Гнёт разам з адвакатамі мае намер падаць апеляцыйную скаргу на пастанову суда. Пакуль жа ён застаецца пад хатнім арыштам. Андрэя Гнёта арыштавалі ў Сербіі летась у кастрычніку паводле запыту сілавікоў Лукашэнкі. У снежні суд першай інстанцыі ўжо прымаў пастанову наконт ягонай экстрадыцыі, але тады яе адмянілі. Да 6 чэрвеня Гнёта трымалі за кратамі. Паўторна на працягу гэтага тыдня звярнулася да працоўнай групы з прадстаўнікоў Еўрапейскай службы знешніх дзеянняў Еўрапейскага Саюза, МЗС і пасольстваў еўрапейскіх краін, якія ўваходзяць у склад рабочай групы. Гэта Польша, Германія, Харватыя, Кіпр, Данія, Чэхія, Бельгія, Аўстрыя. Мы звярнуліся з просьбай адвакатаваць невыдачу беларускага актывіста Андрэя Гнёта рэжыму Лукашэнкі, дзе яго чакаюць незаконны палітычны прысуд, катаванне і магчыма смерць. Яшчэ раней мы неаднаразова рэкамендавалі і працягваем рэкамендаваць прадстаўнікам Андрэя, у тым ліку і пасля яго пераводу на хатні арышт, і рэкамендуем зараз тэрмінова падаць прашэнне на атрыманне статусу бежанца. На жаль, НАУ не можа паўплываць на ініцыяванне дадзенай працэдуры, паколькі яна залежыць ад дзеянняў сербскіх адвакатаў Андрэя. У дадзены момант НАУ звярнулася да сербскіх праваабарончых арганізацый з просьбай прызнаць Андрэя палітычным зняволеным і да міжнародных экспертаў па праве бежанства з мэтай садзейнічання ў працэсе атрымання статусу бежанца. Владзімір Зеленскі і Джо Байден падпішуць двухбаковае пагадненне наконт гарантыяў бяспекі на час саміту групы 7. 50-я сустрэча ў такім фармаце стартавала 13 чэрвеня ў Італіі, што старшынёй цяпер у Вялікай сямёрцы. Чаго яшчэ чакаць ад саміту, а таксама пра іншыя падзеі ў свеце у нашым аглядзе. Галоўную тэмой юбілейнага саміту групы 7 стане дапамога ўкраіне. Прынамсі, лідары Вялікай сямёркі маюць уладкаваць справу з вылучэннем Кіеву пазыкі $50 мільярдаў пад заклад замарожаных расійскіх актываў. Абмяркуюць удзельнікі саміту і канфлікт на Блізкім Усходзе, пагрозу ад расійска-кітайскіх адносінаў, змянення клімату ды іншыя глобальныя выклікі. Узровень бяспекі ў італьянскім курорце Борго-Эгнація, дзе праходзіць трохдзённы саміт, павысілі да максімуму. Дзеля гэтага да аховы парадку прыцягнулі ў тым ліку каля 5000 паліцыянтаў і больш за 1500 вайскоўцаў. Улады украінскага Крывога Рогу абвясцілі 14 чэрвеня днём жалобы па ахвярах чарговай паветранай атакі. Напярэдадні Расія нанесла ракетны удар па горадзе. Траплянні былі ў адміністрацыйны будынак і жылы шматпавярховы дом. Я быў у гэтым пакоі на канапе. Мая дзяўчына у ванным пакоі. Абое мы атрымалі аскепкавыя раненні. Я атрымаў раненне нагі, а мая дзяўчына твару. Пасля чаго выклікалі хуткую дапамогу і паехалі ў лякарню самастойна, бо было шмат цяжка параненых людзей. У выніку расійскай атакі на Крывы Рог раненні атрымалі 32 асобы, у тым ліку 5 дзяцей. Загінулі сама меней 9. Масавыя пратэсты ў Аргентыне. Дзясяткі людзей сабраліся каля будынку кангрэса ў Буэнас-Айрэсе. Каб разагнаць маніфестантаў, паліцыя скарыстала вадамёты, слезацечны газ і гумовыя кулі. Сенат краіны напярэдадні ухваліў пакет законаў, што прадугледжвае зніжэнне парогу падатку на прыбытак і прапанаваны прэзідэнтам Хавіерам Мілеем законапраект аб рэформе. Дакумент змяшчае планы прыватызацыі дзяржаўных кампаніяў ды стымулявання інвестыцыяў. Сёння мы побачили две Аргентины. Аргентину гвалту, якая падпальвае машыны, кідае камяні і выступае супраць здзяйснення дэмакратыі, і Аргентину працоўных, якія з глыбокім болем і самаахвярнасцю чакаюць
шанаванне іхных галасоў. Летась у лістападзе яны выбралі перамены, яны выбралі для Аргентыны магчымасць стаць сур'ёзную і змяніць сітуацыю, якая цягам многіх гадоў прычыняла боль. Паводле планаў Хавіера Мілея, рэформы маюць дапамагчы ў аднаўленні эканомікі Аргентыны, дзе інфляцыя складае каля 300%. Рэкордная спёка ў Грэцыі. У асобных частках краіны тэмпература 13 чэрвеня дасягала 43 градусаў у ценю. Прычыною такога анамальнага надвор'я эксперты называюць паўднёвыя вятры, што нясуць гарачае паветра і пыл з паўночнай Афрыкі. Праз спёку турысты ў Афінах не змаглі трапіць на галоўную славутасць краіны – Холм-Акропалю. У самыя гарачыя гадзіны доступ туды быў закрыты. Магчыма, гэта добрая ідэя, але мне падабаецца, калі людзі маюць выбар. Мы ўсе ведаем, што тут спякотна. Мы ведалі, што будзе 38 градусаў. Мы прыехалі сюды, бо нам хацелася апынуцца ў гэтым месцы, нават у спякоту. Усё ў парадку, вада ёсць. Таксама праз спёку ў некаторых рэгіёнах краіны, у тым ліку ў сталіцы, улады закрылі школы, а Міністэрства працы Грэцыі параіла прадпрыемствам пры магчымасці пераводзіць працаўнікоў на дыстанцыйны рэжым. Ірына Юрыева, Белсат.